Припинок. Паўднёвы гарадок. Наступны припинок. Мікрараён Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Мікрараён Паўднёвы. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 12Б. Припинок. Мікрараён Паўднёвы. Наступны припинок. Санта 54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Санта 54. Припинок. Санта 54. Наступны припинок. 4-й форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. 4-й форт. Припинок. 4-й форт. Наступны припинок. Кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Кальцавая. Припинок. Кальцавая. Наступны припинок. Парк Тысячагоддзя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Парк Тысячагоддзя. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Парк Тысячагоддзя. Наступны прыпынак. Могілкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Могілкі. Прыпынак. Могілкі. Наступны прыпынак. Вуліца Грунвальдская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Грунвальдская. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Вуліца Грунвальдская. Наступны прыпынак. Вуліца генерала Благавешчанскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца генерала Благавешчанскага. Прыпынак. Вуліца генерала Благавешчанскага. Наступны прыпынак. Мікрараён Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён Зарэчны. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Мікрараён Зарэчны. Наступны прыпынак. Новыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новыя. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 12Б. Прыпынак. Новыя. Наступны прыпынак. Грыбаедава.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Грыбаедава. Прыпынак. Грыбаедава. Наступны прыпынак. Сальнікава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сальнікава. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. Сальнікава. Наступны прыпынак. Махновіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Махновіча. Прыпынак. Махновіча. Наступны прыпынак. Гасцініца «Беларусь». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гасцініца «Беларусь». Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Гасцініца «Беларусь». Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Прыпынак. Праспект Машэрава. Наступны прыпынак. ЦУМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. ЦУМ. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. ЦУМ. Наступны прыпынак. Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Леніна. Прыпынак. Леніна. Наступны прыпынак. Сквер Іконнікава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сквер Іконнікава. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Сквер Іконнікава. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Прыпынак. Плошча Леніна. Наступны прыпынак. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Парк 1 мая. Прыпынак.
Парк 1 мая. Наступны прыпынак – маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – маставая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – маставая. Наступны прыпынак – брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – брэсцкіх дывізій. Прыпынак – брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак – аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – аэрадромная. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 12Б. Прыпынак – аэрадромная. Наступны прыпынак – Ураджайная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Ураджайная. прыпынак – Ураджайная. Наступны прыпынак – вуліца Юбілейная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Юбілейная. Прыпынак – вуліца Юбілейная. Наступны прыпынак – завод «Бытавая хімія». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод «Бытавая хімія». Прыпынак – завод «Бытавая хімія». Наступны прыпынак – магазин прадтавары. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – магазин прадтавары. Прыпынак – магазин прадтавары. Наступны прыпынак – Дуброўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Дуброўка. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – Дуброўка. Канцавы прыпынак.